нямецка нарвежская мелядрама зняая ў 2012 годзе рэжыссерам георгам Маам на падставе рамана ГнеЛрэ гіпе. Гэта гісторыя жыцця жанчыны у трагічным лёсе якой адлюстраваліся тры эпохі ў гісторыі Еўропы другая сусветная вайна, халодная вайна. Д наш час, час міру і свабоды. Слоўган фільма яна пабудавала адно жыццё на каханні, а другі на падмане. Поспеху фільма спрыяяў выдатны акторскі ансамбль. У цэнтральнай ролі знялася зорка нямецкае тэатра і кіно Юльяны Кёлер, а ролю Асе Эвенсен выканала Лў Улман. Выбітная акторка перадусім вядомая з фільмаў Інгмера Бермана, асенняя саната, сорам, шэпты і крыкі, сцэны са шлюбнага жыцця. Госці інналюббу сёння перакладчыцца з нямецкай мовы, каардынатарка культурніцкіх праграмаў інстытута Га ў Мску, Верадзяок. Вера, мы сёння будзем глядзець яшчэ адзін фільм, які расказвае пра злачынствы спецслужбаў германскай дэмакратычнай рэспублікі. Чаму вось гэтае, скажам так. Цёмная злачынная старонка гісторыі нямецчыны не дае спакою немцам, прыватнасці творцам ну не дае спакою яна сапраўды і гэта на жаль, можна сказаць з аднаго боку таму што ўсе за апошні час больш менш цікавыя фільмы, якія мелі міжнародны поспех, яны сапраўды былі ў той ці іншай ступені звязаны альбо са злачынствамі нацыяна сацыялізм альбо з ггдр як жыццё іншых перад гэтым яшчэ шы у восемьдесят х годах бляшаны барабан і гэта можа быць такое няшчасце для германій таму што ўвесь час выглядаць чакае што калі нямецкі фільм то ён будзе нейкім чынам звязаны з гэтым чаму так напэўна таму што гэта э, э, унікальны выпадак таму што гэта вопыт які быў у... Толь скажем, у ГгдР у Г германіі і у Савецкага саюза вопыт гэтых таталітарных дзяржаваў таталітарных грамадстваў. і гэты фільм ён не зусім, і менавіта тым ён націкавы, што ён не толькі у фокусе трымае з лачынства ГДР, а ён звязвае іх, ён праводзіць гэта масток паміж нацыяналсацыялізмам і ГДР, і разглядае іх менавіта як два бакі адной і той ж з'явы.: Вы хочаце сказаць, што нацыяналсацыялізм ці нацызм камізм. Ва Вмі bliка параку, немцытаведамляюць гэты фильм гэта яскраво пацверджае что немцы гэта усведомамляюць што з'явы блізкага парадку асабліва у тым плане что гэта тоталитарныя грамадства якія імкнуліся інструменталізаваць прыватнае жыццё чалавека і гэта мы бачым у абодвух выпадках то есть мы у гэтым фільме бачым сям'ю якая спачатку робіцца інструментам у руках нацыянал сацыялізму з гэтай праграмай нараджэння арыйскіх дзяцей якія будуць адпавядаць параметрам фізічнай прыгажосці моцы А, і пасля мы бачым, як гэта ж сям'я таксама робіцца ахвярай і, і інструментам у руках ГгдР, у руках спецслужаў ГгдР. Восьжо цікава, э, пэўны час падзенне берлінскага муру берлінскай сцяны лічылася вялікім дабром для немцаў для ўсяго свету. У гэтым фільме падзенне берлінскай сцяны, як бы аддаеры кашетам э, у зло па сутнасці для тых, для, какого, для адных гэта дабро, для іншых зло. Наколькі гэта ў нямецчыні, сёння, пасля вось гэта ўз'яднанне становіцца для немцаў важным. Ну ёсць пэўная частка нямецкага грамадства, якая, напэўна з настальей узгадвае ГДР. і гэта звязана я думаю перша засю з тым, што гэта людзі, якія правялі сваё дзяцінство ў ГДР, мы ўсе схільныя да таго, каб ідэалізаваць сваё дзяцінства. Гэтак жа для нас здаецца, што, што магло быць лепей за наша дзяцінства праведзенае ў летніках. Ё людзі, якія у палітычным плане спрабуюць таксама знайсці нейкія іншыя скажем так ідэалаалогіі альбо і не... по іншаму наблізіцца до да гдр і гэта ўжо трывожныя званочкі калі мы чуем пра тое что магчыма не ўсё было так добра потому што насамрэч у нямецкім грамадстве гэтыя акцэнты былі расстаўленыя пасля аб'яднання германі і было зразумела у ходзе дыскусіі у грамадстве прагаворана якія у нас каштоўнасці і куды мы імкнемся і якое грамадство мы хочам будаваць на сённяшні момант асабліва ў сувязі з крызісам мігранцкім для многіх гэта зноў па Падстаўлена падпытанне, вы ведаеце, што там шмат ёсць пратэстных падзеяў, было асабліва ў лепцыгу, які зноў зноў чамусьці вот, робіцца цэнтрам гэтых усіх падзей, з Лецагалася пачалося аб'яднанне германі, менавіта там пачаліся гэтыя панядзелкавыя дэманстрацыі з спачатку ў царкве, з якіх і выросла улана кажуць, тая сіла, якая абудзіларманію, якая прывяла да падзення берлінскага мура. і дарэчы, кажучы, зноў жа лепцыг было адным з тых месцаў зе якраз так існавалі вось гэтыя дамы, прытулкі для дзяцей народжаных па гэтай праграме Лебендсборна, пра якую мы даведваемся фільм. Вось вельмі цікава, Гэта адна з тых сторононак у гісторыі Нмецчыны, якая дымала, напэўна, і ў самой Нмецчынне невядоаяе,ця натуральна, а у нас у Беларусі гэта практычна невядома. Ка ласка, што гэта такое было, што это была за праграма і што такое этот лебендсборн. Гэта была праграма распрацаваная ў межах эсэс яшчэ да пачатку другой сусветнай войны з мэтай тогого каб вывести вот фі... па фізічных параметрах людзей якія бы адпавядалі ідэальным уяўленнем о... у прыватнасці гімлера самога гэта аб'яднанне было створана ў 35 пятом годзе яшчэ ў германии а, і сэнс быў у тым что эсэс от захвочваліся до того каб вырабляць дзяцей падыход быў такі абсалютна цынічны тое як да вывядзення трусікаў. І гэта маглі быць дзеці альбо народжаныя ў шлюбе, альбо без шлюба, тут ніякіх крытэрыяў не існавала.дзіныя параметры былі, што женщина, якая збіралася нарадзіць такое дзіця, яна павінна была прад'явіць даку документы пра сваё паходжанне, то есть яна павінна была таксама адпавядаць крытэрыям рызкасці. І адпаведна, мужчына, які збіраўся нараджаць гэта дзіця, то гэта па сутнасці былі такія элітныя радзільні. А, што адбывалася пасля з гэтым ць роды былі ананімныя не гэта жанчына пасля не даведвалася э, лёс гэтага дзіцяці часты ў, ша, ў многіх выпадках і гэтых дзяцей пасля альбо перадавали на выхаванне ў сем'і эсаўцал, дзе меркавалася, што яны будуць ідэалагічна гэтак жа ідэальна выхаваны як і фізічна альбо іх проста давалі ў дзіцячыя дамы пазней абгрунтаванне гэтага было такое што зразумела нам патрэбна больш салдат і у германі быў крызіс пасля крызіс нарадальальнанасці паля у сусветнай войны невялікі крызіс і вось мэтай было тое каб вывесці некую фізічна добрую пароду людзей пасля гэта праграма была перанесная таксама на іншыя краіны ўжо падчас вайны якія былі акупаваныя германіі у прыватнасці норвегія И так таксама былі такія радзільні і на тэрыторыі сённяшняй польшы і пасля уже пачынаючы 42 -го года некаторых дзяцей нават спецыяльна з краін якія немцы лічылі таксама што гэтыя людзі адпавядаюць гэтым крытэрыям блакітнаводкасці блондзіністасці і так далей некаторых дзяцей просто нават прымусам прывозілі ў гэтыя дзіцячыя дамы і там выхоўвалі альбо неяк пераразмяркоўвалі па іншых то есть гэта абсалютна Не пастаўленне чалавека індывідуальнасці, ні ягоны лёс далейшы не быў вядомы часта ягоным фізічным бацькам, ні ён сам часта не ведаў хто ягоныя фізічныя бацькі, то есть, гаворка ішла менавіта вось пра мяса. А цікава што рухала вось гэтымі жанчынамі мне заўсёды здавалася што ну, такія дзеці жыццё і жыццё нарадджаліся скажемам у каханні закахалася скажемам нарвежка у немца а яны гэта рабілі за грошы і ці як яны гэта рабілі не за грошы, але гэтыя радзільні прадастаўлялі вельмі добрыя умовы, то есть я думаю я не могу с сказать дакладна, тому что я не настолькі добра ведаю таксама гэта, але я думаю, что для жанчын сэнс быў у тым, что яны верылі сапраўды ў тое, что яны робяць, яны верылі ў тое, что яны хочуць вывести нейкіх новых лепшых людзей, але таксама, безумоўна, напэўна, былі і выпадкі, калі гэта быў вынік кахання. Адной з тэмаў вельмі доўгі час з'яўлялася тэма ў нямецкім мастацтве літаратуры, кінопрыватнасці, тэма пакаяння за злачынствы супрацьчалавечнасці ў гады другой сусветнай вайны. Гэтая тэма ўжо закрыта, немцы пакаяліся, ці гэта тэма па ранейшаму разжываецца ў мастацтве немцы пакаяліся гэта адназначна і гэта не проста словы сказаныя калісьці а гэта ўсвядомленая палітыка Яна рэалізуецца напрыклад у тым што праводзяцца э, распрацоўваюцца падручнікі гісторыі якія былі скажем агульныя паміж польшай і нямецчанай ёсць падручнікі гісторыі, які расказвае гісторыю два стагоддзя не збоку э, толькі германі не збоку толькі польшы а які спрабуе выпрацаваць нейкі агуль ны погляд, гуманістычны погляд на нашу агульную гісторыю, Тое, што датычыць пакаяння, то, безумоўна, на сённяшні момант зразумела, я думаю, кожнаму немцу пра гэта вельмі шмат гаворыцца, пастаянна гаворыцца ў школе і пра тое, што пакаянне гэта менавіта тое, што дае магчымасць грамадству далей канстытуяваць сябе і рухацца далей. Шта вас асабіста кранула ў гэтым фільме фільме у якім пра жанчыну не толькі пра палітыку а яшчэ і пра жанчыну і нават пра дзвюх жанчын мяне вельмі крануло тое што а, там ёсць адказ на пытанне я проста не хацела бы яго агучваць таму што гледачэйшы не паглядзелі фільм, але на гэта пытанне ці Перакрэслівае супрацоўніцтва са спецслужбамі, тыя прыватныя адносіны, якія ў цябе склаліся з гэтымі людзьмі.ці значыць гэта, что калі ты выдаваў сябе за іншую асобу,чыць гэта ўсё неправда, тое, што мы з табой будавалі гэтыя гады і тыя адносіны, якія паміж намі складаліся гэтыя гады. Таму што сапраўды гэта гісторыя, гэта драма ідэнтычнасці, у якой чалавек мы так да канца і не даведваемся, хто гераіня насамрэч. Мы нават яе імя сапраўднага не ведаем, і атрымліваецца, што мы так і не даведваемся, кім яна была да таго, як яна з'явілася ў Норвегіі і аб'явіла сябе вось такой жанчынай. І у гэтым драма, у гэтым трагедыя, тое, што можа быць, яна і сама да канца не ўсвядомлівае сваю ідэнтычнасць. і высвятляецца, што сапраўды гэтыя дзеці, народжаныя па гэтай праграме Лебенсборн, як высветлілася, яны мелі э, вельмі вялікія праблемы пасля са сваёй сацыялізацыя. Менавіта там, што у іх не было сям'і як сацыяльнага інстытута, на жаль, яго э, немагчыма замяніць нічым іншым. вельмі цікава у гэтым фільме быў вось гэты момант, калі жі насуперак сяму насуперак гэтым спробам паламаць чалавечае жыццё, пазбавіць яго індывідуальнасці, гэта жанчына ўсё ж таки знаходзіць нейкі спосаб пабудаваць гэтую прыватнасць і мы нават на другі план адсоўваем пытанне сапраўдна гэтае ідэнтычнасць несапраўдныя там што мы бачым што вакол яе ж таки ўтварыўся гэты прыватны свет і нават калі мы не ўпэўненыя ці сапраўдная гэта яе маці ці несапраўдныя высвятляецца што хіба ўсё ж таки несапраўднае але мы бачым што яны здолелі пабудаваць сваё агульнае жыццё, што яны жывуць, а жыццем сям'і. Гэта самае важнае. К Дякую вера за вашу цікавую разважанню вакол гэтага фільма. Асабіста для мяне фільм не толькі пра злачынства і расплату, за злачынства. Для мяне гэта фільм перш за ўсё яшчэ і пра тое, што як важна пражыць. Сваё жыццё, пражыць жыццё сваё, а не жыць двумя жыццямі. Гэта ўжо калі гаарыць пра агульначалавечую сківанасць гэтага фільма. Ддзякую за увагу, дзякую за развагі і мы зараз глядзім фільм два жыцці.